Оживают кроки твои у тиши ночной, и лятарня кидає снов промняв золотий. І здається, ёсть на землі тільки ми з собой. Твой старий, як світ лабіринт, полоча пустий. Заснула знов, де в яє в очах не погас огонь. Тут для старих муров запалила кров, мне яє долой. І гучить повсюдно мотив давняє мши. І на битву кличуть звони, втративши спокой. І горять надії огні у моей душе. Жалю і спогади нема, больш нема у ёй. Я заснула знов, де у яе в очах не погас огонь. Тут для сивых муров запалила кров, мне яе долой. Оживают кроки твои у тиши ночной, и лятарня кидає снов промняв золотий. І здається, ёсть Тільки ми з тобой. Твой старий, як світ лабіринт, у очах пустий. Невеличка об'ява. Ви можете эту песню в студійному записі Олексія Едуардовича разом з Тетяною Матафоновою набити на кружелці «Гукають тебе». Видання Тетяни Матафонової. Ялка виганяв Волошковий подол, клався вечір на дом. Веселка виганяв Волошковий подол, клався вечір на дом. Тумани, тумани, і галинка засни. Ну і тут можливо не публіковано ще, але можливо зустріти персонажів, про яких ніхто не пише, але на кожному шляху їх можна зустріти. Фальшивих в'язнів концлагера, значить, наставників, що гонять самогон, спеціалістів з 7 дипломами, кштату стропольщик, водитель, і ще це саме кольки найменее таких працових професій. І племінницю, які покультютка помирає, ділять її з пожиток. Сина, який, вернувшися з Росії, посидівши трохи ляматки, але пішов шукати, розповідати про свої пригоди по містечку. То, що ми бачимо кожен день. Просто справа в тому, що в нашій країні це две мудрости и две правды. Одна для себя, другая для всего свету. И одна правда для радио, а другая это то, что про что не говорять у слых, але закони, паводле яких живе наше громадство, і почуть про їх, і такі ось вирази можна тільки, ну, коли люди розмовляють, а це коли, ну, подчас бесідаў, подчас просто коли відпочивають у больниці, подчас сидиш на припинку на автобусній станції. Ну і тут літерально у мене про все, і про чарівництво нашої Батьківщини, про весілля, і про рабоўладальників, це саме 21-го стагоддзя. Там, ну, нешта, ось, можливо, з гэтага зачитаю. Чароўныя словы Батьківщини.
Это размаўляют двое чарцей. Один чартюк, а другие это его дед лысый черт, что сошли от бабы у белый свет. Ты ж мой унучек не маленький уже, то пэўна ведаешь. Ёсць на свете такие словы, которыми зачаровать можно. А ёсць такие, что все чары, хваробы прэч гоняць, и жаданні твои спраўджваюць, калі ад сэрца гаворыш. Конечно, ведаю, такие словы замовами клічуць. Чуў, як баба Олеся адшэптвала. Калі ад рожы адшэптваеш, трэ казаць, ішлі 3 рожы праклятыя, адна сохла, другая здохла, трэця скамянела. Калі ад суроку, дык хто ў ракне, няхай кроў з вачэй пацячэ, хто падзівіцца, няхай жопы пажывіцца. Калі ад змяі, дык будзе ехаць Юрай на сівым коне, будзе шаблямі рассекаць, на 4 шляхі раскідаць. Ну, а калі ад сполоху іду сяго, то, конечно, першым разам, лепшым часам. Ага, працягнуў дзед, а яшчэ сон Божай маці. Перапісваюць людзі яго, і куды не ідуць, куды не едуць, з сабой не носяць. У дарогу ці на працу уладкоўвацца, усюды ім засцярога будзе. Кажуць, суседу нашай бабы Олесі, ты яго не ведаў. Маці сон Божай маці перапісала, паклала ў кішэню, як на фронт ішоў. Сусед заўжды тую замову насіў, уцёк з акружэння, дадому прыбіўся, усю вайну на торфазаводзе рабіў. То немцам сена важыў, от жывы астаўся, і пасля не зачапілі, з'ехаў у горад і жыў тамака ціхенька. Вось яна, моц чароўнага слова. Чартюк слухаў, натапырыўшы вушы, але цяперашнім светам, ды яшчэ ў горадзе, бываюць такія неспадзеўкі, што старымі замовамі дужа не ўратуешся. Гэта раней ля печы седзячы, як вужакі спужаўся, добра было шаптаць, першым разам лепшым часам. А зараз, калі ў горад па якой пільнай справе сунешся, дык іншыя словы трэба. І нашая баба Олеся таксама іх ведала, дарма, што толькі 3 зімы ў школу хадзіла. Якія ж гэта словы? А от ты паслухай ды запомні. Аднаго разу, не цяпер гэта было, а 10 гадоў таму, а мо і болей. Прыйшла да Олесі яе пляменніца Валя, ды жаліцца ледь не плача. А тётачка, а мілая, двойчы ездзіла ў горад брыкет выпісваць, і ўсё ніяк. Першы раз торфакрошку прапанавалі, другі раз на мне чарга скончылася. Я ўжо і сон Божай маці перапісала, не дапамагло. Голубка моя, посміхаецца баба, тутака не такія словы і чары трэба. Завязі ты этым жидам смародзінаў. А бяры ў мяне ў гародчыку. Гэта я некалі ездзіла ў бальніцу зубы ставіць. Прыйшла першы раз, сяджу і сяджу ў гэтым калідоры. А як смародзіну завезла, тут мяне і выклікаюць. Паслухалася Валя цётку, а назаўтра вярнулася з аўтобуса. Радая, і расказвае бабе. Я ему голос, ці можна машину торфу выпісаць, а шэптам 4 кілаграмы смародзіны. А яны мне ў голос, можна, а шэптам кругом паўз калідор занясіце. Дык тому раз абышлося, а другі раз і не выгарыць, сумняваўся Чартюк. Дзед, не зважаўшы, вёў свой расповед далей. А летась, калі Валя пенсію оформляла, дык уже ў цёткі не пытала. Уранні поехала, у обед уже вярнулася, ўсё готово было. А моя ж ты девочка, а як ты так хутка справілася, дзівілася Олеся. А удзячная пляменніца толькі посміхнулася і прамовіла 3 чароўныя словы ад усяго. 4 кілаграмы смародзінаў. Ну і тут, можа, пенсіонеры ёсць таксама? Ёсць. Настаўнікі. Багата, да, чаго пра іх таксама напісана. Настаўнікі тоже бываюць розныя. Як і пенсіонеры. И наставники некоторые до пенсии доживают. І работаюць пасля пенсіі, калом не выпрэш. Не, я адчуваю уже цяпер хорошим пенсіонерам. Я ще відчуваю
Ось герой нашага часу. Раней марылі быць усе касманаўтамі, там яшчэ якімі героямі, варакамі, а цяпер хочуць быць пенсіянерам, але не кожнаму такое шчасце. І вось чэрці, падарожнічаючы па белым свеце, убіліся ў горад і апынуліся на ўскрайку гораду. І, так, заволак другі тарфяны нагадваў чорту лысаму даўнейшую бацькаўшчыну на кірмаш. Бо пілі летні ў кожным двары. Хоць ніякага кірмашу ў горадзе, канешне, не было. Пра яго тут і не чулі. Але затое была субота. Да таго ж нейкае церкоўнае свята. Арэхавы спас, здаецца. Апроч усеагульных нагодаў, амаль кожны меў і яшчэ сваю асабістую прычыну, каб выпіць. Пілі ў акне барака з бітаю шыбаю, бо раз пілі ў чацвер і пятніцу, дык чаму суботу не выпіць. Пілі ў дамку з дзіравым шчытком, бо сёння памыліся, а чарка пасля лазні святое дзела. У хатцы з чырвонай паштовай скрыняю на варотах таксама пілі. Дакладней, піў толькі гаспадар, Вася Сівы, седзячы за столікам пад персікавую сліваю. Бо ўчора ён адбыў свой апошні ў жыцці працоўны дзень. Першую пенсію і 60годдзе справіў і замачыў, як мае быць, яшчэ 2 месяцы таму. А вось цяпер ужо канчаткова звольніўся з фабрыкі, атрымаў разлік і заўтра з гэтай урачыстай нагоды чакаў госці сватоў, якія на юбілей не змаглі прыехаць. А каб чаканне было весялейшым, выпіваць пачаў ужо з раніцы з перапынкам на кароткі адпачынак, распораз галёкаючы на ўсё наваколле. Я сваё адрабіў! Ягонаму суседу Буньку, жыхару барака насупраць пашчасціла найменш. Ён быў цвярозы, нягледзячы на памылку ў лазні. Не было грошай. 2 месяцы таму Буня вярнуўся з заробкаў. Хай то і немцу такія заробкі. Першы раз на грошы кінулі, другі раз заплацілі быццам нічога. Але больш не запрашалі. Да таго ж па дарозе нехта ягоныя грошы пачысціў. Ці расейцы, ці свае землякі, Буня не памятаў. Ліхтар пад ягоным бокам загаіўся, а душа балела па-ранейшаму. Перспектыў не было ані на вечар, ані на жыццё наогул. Спярша ён спрабаваў выцяганіць нешта ў жонкі. Хадзіў за ёю след і гугняю. Налі, налі, налі. Жонка акрысілася. Дзе я табе вазьму, сам усё выжлукціў. Тады Буня, не губляючы надзеі, крыху змяніў патрабаванні, знаходзячы бясспрэчныя аргументы. Баброў, я сказаў, піва баброў, дай на піва, сёння субота. Вася Сівы лазні не паліў, а п'е. Жонка не стрывала. Хранічна безграшоўе, Бунева беспрацоўе даліся ёй знакі. Дядя Вася мае права піць, ён пенсію зарабіў. Раўкнула на ўсю вуліцу кабета. Буня зайздросліва зіркнуў у бок суседавага двара і скрушліва прамовіў: нам так не жыць. А для Васі Сівага надышла часіна славы. Бадай за ўсё жыццё ён не выклікаў у суседзяў столькі зайздрасці, колькі за апошнія 2 месяцы. Бо раней, дык па шчырасці, і зайздросціць асабліва не было чаму. З моладу не сказаць, каб красавец быў. На добрыя грошы так і не ўзбіўся. Якія заробкі ў слесара на будковай фабрыцы? Гаспадар ён не надта рукасты, нутрыяў не трымаў ніколі. Нічый не сын, нічый не зяць. Але сёння Вася выглядаў пераможцам, які адразу здабыў усе жыццёвыя выгоды. Нам так не жыць, яшчэ раз прамовіў Буня. Шкодна знялі, пакуль той пенсіі дастанеш, ракам поўзаць будзеш, калі дажывеш. Укалвай, укалвай, для сябе жыць і няма калі, пагадзілася Бунева жонка. Суседка Рая, жонка Васі Сівага, што таксама выйшла за вароты, была ў лепшым становішчы, а таму выказала філасофскі погляд. Спярша 17 ждзеш, пасля 30, а тады ўсё, ідзе, пенсіі ждзеш. Павярнулася азадкам да плота і пайшла да персікавай слівы шкамутаць свайго мужа. Васіль, хваціць ужо, морда апухла ўся. Я ўзрослы чалавек, мне 60 гадоў і хваціць мяне васпітваць. Упартыўся пенсіянер. Глядзі, на каго ты пахожы, не здавалася Рая. Я малады, прыгожы, на Ельцына пахожы. Зарос як грыб ваўнянка, схадзіў бы да пастрыгся. Я знаю, калі мне што рабіць. Упарціўся Вася і глынуў яшчэ трохі не прыкусіўшы нават. Пакінь хаця б паўстакана, заўтра ж калаціцца будзеш.
Невядома, колькі цягнуўся б гэты дуэт, але не чакаючы мужавай згоды, Рая раптам схапіла пляшку са стола і панесла ў проч. Вася Сівы на той час уже не меў моцы самастойна падняцца, а ўжо пра пагоню і супраціў казаць няма чаго. Шоу скончылася, але ў ладкі артыстам ніхто, апроч чарцей, так і не пляскаў. Вось што з людзямі зайздрасць робіць. Так, ну треба ж вам хлопців шукати. Беріть і ведіть сюди. Все, за руку і підходьте. Просто приїхав до Дарку, я не. Так, ага. Ну, ви зато Не, твердо может, будете если вести. хлопец Леша больше потащит, его просто стиплый и не так. Можна ж наладити, і все на само здимай. Ну, це ж Да, вот, все автотехніка. Ну. да, это пошел бы сюда. Підходьте. Давай. Пан Ілля, пан Галіш, ви потрібні. Саме. Саме ж Даша, да. танцор, саме Да, видатний. Даша была еще. Так, ось одна Один я только что и жена. У него ее жонка, так что... Зараз покажу. Ні, що ж ти там, ногами кудись ходити. Все просто. А так і треба право. Справа завжди починаємо. Ну, все добре. Так, ну что, одна пара есть, пан Илья, шукайте, берите видеосъемку. Берите меня кто-нибудь. Наталя Валентиновна, берите его. Так, ось добре. Другая пара, третя. Ось, ну, добре. А мы не ведаем, мы не умеем науку. А так ніхто ж, я ж так само не умею. що Що, я будеш тільки грати? грати. А что грать будешь? Грати Хлопча буду, малий. пропонували краковяк спочатку. Ну, А давай там вже краковяк. як хочете, так? Карковьяк. Вот, так, що? Кто там меня хотел? Треба мені, ось давайте, може, з вами покажу усім. Кап. Так, о, з ким угодно. А киндер? Это ж Куди все не утекла? сказано. Глядіть, що? Давай Все сюди. вельми просто. Беремо, хлопчик завжди да, у центрі кола, тобто з лівого боку. Ну, то як ви і стоїте, да? Все добре. Ось, ми будемо рухатися по колу. Так, ось ставимо таким чином, ось лицем буде на сцені. Так? І ось сюди, ось ми становимося по колу. Да. Що ми робимо? Правильно, ми просто робимо шаг направо. А зараз наліво. Оп, ось і все. Це вже мать перша частина. Змеш ногами Ось дивіться вас сьогодні так просто. Потім Є такі трошки полюшки, да, називається. Ну, там так дивиться, полька трошки, да. Ну, а мать такі, Вот так. де права нога ведається? Ага, і другою. Ведаємо. Так, зробимо так. Раз, два, Потім три. і знову. Давайте Наружу, ще раз. наружу. Наступний круг два, наружу. три. А зараз трошки Ага, швидше. ага. Раз, два, три. Раз. Добре, все, вдатно. А зараз ми додаємо рух направо. І будемо робити раз, два, три. На правому боку і наліво. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Зрозуміло, видатно. А зараз такий трошки ще удоскладаємо. Зробимо ми такий прискок, як би сказати. Ось так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. І зараз от по колу ми рухаємося наперед. По такой якби діагоналі. Туди. Да? Вправо, да? І наперед. Раз, два, три. Ось, бать, ви вивчили половину русских танців зараз. Я вас віншую. Ось. Правди. Так, ну що ж, давайте краковяк зараз вивчимо. Рух вот такий ж, як ми зараз Ти вивчили. передай даму, що ж ти це саме навчив і кинув. Так що, і що ж нікого не кинув. Так, зараз глядіть. Ми трошки ручки отак поворочуємося друг від друга і знову поворочуємося. Ігора бери і кидай у камеру. Дай свої Нітро, да. Ні, бока тігра. Два кроки наперед. Раз, два, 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 три. І назад. назад. Раз, два. Не понял. І після вже Ось, глядіть, коли нечто ви запам'ятовалися, так? Ось, о, добре. Я Мы наперед я не вернулись. Микола, мы наперед я не вернулся, а потом уже крутиться. Забыл вернуть. фізик-теоретик. И назад, да. Да, два рази ви кажете, кроки. Назад и снова Так, ну що, коли нечто запам'ятається, ось,
чоловік, і ось чоловік, який веде. Да. Я так само буду рухатися. Я могу, я Удину подсказать, наперед, я могу и подскажу тогда. Нам треба глядіти. Ні, варіантів шмат, але саме таке розповсюджене. Ходим. Раз, два, три, четыре, ходим. Раз, два наперед, раз, два назад, раз, два наперед. Рано. Рано не заживаешься. Эй! Наперед! Раз, два, раз, назад! Наперед! Назад! Эй, другой! И... Боже мой! Крутимся, крутимся! Крутимся без музыки, крутимся. Ла-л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 а. Тут теперь полька! Так вот. Полька. На концах фигуры. Идем. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два. Назад. Раз, два, три. Наперед. Назад. Под рукой. Полька под рукой. Под рукой. И полька. Идем. Раз, два, три. Раз, два, три. Наперед. Раз, два. Назад. Наперед. Раз, два. Назад. Под рукой. Полечка. Полька. Максима элементарная. Раз, два, три, назад. Удобно. Полечка. Полечка пошла. Мы поднимемся. Ходим сами себе, все молодцы. Так, ну что, трошки давайте мы зробим такой, передых, да? И выучим такие танец, як бы, быцем бы амаль на месте. Ой, трошки ближе подойдите, чтобы мы плечо Да. картузе. Давай, наступний танець. Давай что-то по классице, по ту самую. Под диспансяшка, полька бабушка Шарана. Зрозуміло? Так. Ось, так що зараз зробимо такі передих. Ну, пане Ілля, куди ви сидите? Я тут, я всегда як істина. Так, поділки розбираються. Подходите трошки ближе, как было плечо до плеча. Ось до мене, Олександр, достану по кульку з вами, покажу. Значить, знову поїшемо праву ногу. Знайшли? Робимо ось такі випадки. Оп! А після на іншу ногу. Оп! Картузе, да? Да, а після так 4 рази. Раз, два, три, 4. Ось перша полова танцю, що зроблено. Так, але от трошки такі нюанси є. Глядите. Раз і пауза. Да? Після два пауза. А після вже раз, два, три, 4. І оце. Раз, два. Раз, два, три, 4. Так, друга частка. Ми ляскаємо ладоні. Раз, два. І заходимо праву руку. Ось. И дома в этом Налево правой рукой. И потом соседа за плечо. Ой! Зробили. Давайте зараз повыше капкушкой зробити. Сразу же. Хлоп-хлоп, налево, направо. И хлоп-хлоп. Я ще раз. И раз, два. Вот так. Да. И идем по колу. Ты поворачиваешь. Идем. Ну, этим разом, а потом После снова хлоп-хлоп. И левой рукой. Дмитрий, он зрозумел. Ну что, давайте зробимо, попробуем. Я буду навіть, мабуть, з вами тут. От як я почну, так руки. А он может спевать мелодию. Илья, ты помнишь?
Картозе, картозе, картозе. Оп! Оп! І знову. Ей, картозе, картозе, картозе. Це танець для здорових людей. Ей, картозе, картозе, картозе. Хоп! Ей! Хоп! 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 Ей! Можно не хлопать, коли не успеваете. Можна і не хлопці. Так, ну що, зараз трошки ми все одно согрілися, вже можна туди польку. Польку, бабочку. Ось вельми так само. О, ось так от треба все взяти. Ось як все відають, а? Тобто, хлопець, як би трошки ззаду, і за дві руки, просто дівчинки, дві руки вверх. Дівчинки, дві руки вверх, і просто підходить так, оп. Ага. Ось так, да. И вот тот же крок. Вот эти раз, два, три, вправо-лево, да? Идем. Вот, это уже первый час, кто уже ведает. Другая часть. Мы поворачиваемся, как бы, мы что робим, да. Мы ножку сюда, правую знал пока, да? Раз, два, повернулись. Девчинка на месте, как бы, да, вот, и поворот. И зараз уже левой ножкой. Вперед, назад и туда. То есть я якби геометрично просто, да, ось нога йде, і вона і поворочує, так? А після ліва вона йде і в лівий бок ось поворочує. Все придумали просто, да? Ну що, давайте поспробуємо. Так, пане, де ви дівчинку зробили? Румунія сховалася. Ви берете нову, глядіть. Я нову не можна. Треба ж это, познайомитися з усіми. А, не зайти, давайте зробимо таку. Я скажу після, ну постараюся сказати. Перший ход, і тоді ось дівчинки Я так само не вмію. партнера. Ось ви. Все коліни не вміють. А спочатку просто, пожалуйста. Так, ходимо, потім. П'ятка, носок, перекрут. Ще раз. П'ятка, носок, перекрут. І все. Раз, два, і ще тут. Ей! Один поворот. Не-не-не. Одном не глядиш. Оп, оп. Раз, два, три. Оп, раз, два, три. Раз, два, три. П'ятка, носок. Куда? Ты правой, а ты левой. Я кажется, ты наперед стоишь. Оп, оп. Иди. Раз, два. Раз, два. Ну що, зараз Под Испанией с хорошим китайцем. ой, ну под Іспанію зараз треба трохи. Куди? Треба зараз давайте може ту хуйню згуляти, а? Оп. Не треба цілувати. Ну-ка. Все, возбегли, да? А я думал, только детки бегают. Слухай, ну, там некий у 5 классе, да, а вот, во, уже добрал. Иначе путаться мужиками с мужиками. Не треба. Да, зрозуміло, все. Да. Так, ну что, ну тогда давайте под Испанию, что зробити. Так, под Испанию. Глядите, так само той же вот, да, триманням. Ой,
Треба робити 2 кроки раз до батьків. Ось він подискає. Ну що, давайте попробуємо. Куди кіндер збіг? Пара. Выйдем с посадки. Это не, это вальс такие. Вальс, белорусский вальс. Так, а я ж веду. Так, ну что, тут уже треба злева. Ну, главное запомнить. 2 кроки. Туди-сюди. Да, вот так. Раз, два. Повторяй назад. Раз, два. Вперед. Раз, два. Поворот. Раз, два. Раз, два. И уже тут. Оп, оп. Трин-тин-тин. Вот, давайте, ну, попробуем на ла-ла-ла. На ла-ла-ла. А после уже ждут. А? Ну, зараз поглянем. Так, ну что, давайте, да, посадку на ля-ля. Давайте это потанцуем. Давай. Вакуумные дуды. Вот. И после уже построим. Ну что, раз, два, три, четыре. Там. Понятненько? Примерненько? Добре, ну что, да? Это под испанчик. А вот есть некая песня, там под испанчик, веселый танчик. Я там слышу очень легко. Ариш, танцуешь? Раз. Раз, два. Переворот. Два. Так. Еще раз повторю. Не треба лететь туди, летите на меня. Раз, два. Раз, два. Раз, два, вперед. Потом раз, два. Раз, два. Так. И 360. Вот и весь танец. Не, полтора. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Наверх. В бок и 3. А теперь можно укроп. Я обожаю. Кому я приехал? Я нарожаю. Так, все, давайте, подтягиваемся. Не, где был тут? Короткой дорогой ушел. Может погукать? Это что, огульное фото? Да, а чему не на фоне поставила? Владимир, я собрал вам компьютер дома, зараз Бачиш, як Каріна може ком сум'я. Не репати ти саме. Иди. Ау! Кто еще? Волки птушки. Так, все? Пошакай. Тобі не бачно, ти там... Я как капюшон я. Я аккуратно за капюшон. Надо. Ніхто не знає, якого цвіту циркуль. Виновито. Пригоже. 3, Повернися, страшно. 3, 2, 1.
А на пригуше покажи, що стару. У тембра не видать. Олесь, на мой сними. Все, давайте. Так, 3. Я шукайте задавали. Так, 3, фотоаппаратов шмат. 2, Так, не моргаем. 1. Олесь, на мой сними. Орех, а? Давай мне это маленькое. На. Так, стоп. Ну, я на свой еще не снял. Ну так, Амаль. Тепер появилась. А где Мельников? Слухайте. Так, все. Не, он тут. Увага. Спробуем так. Зараз я... Все, так, не шаволимся, не моргаем. Потому что витримка буде довгая. І... Так, о, так, весело. Добре. Супер. А зараз отак. Ну, веселее, веселее, веселее. О, так, і на Надейкин. 3, 2, Преси, як ви собі. 2. А, на ней не снимаем. Я с тобой еще снова приехал. Я все хотел спитать. А ми ще не скончили знімати. Эй! Віртуся. Панорамна фото? А ти спиною здиміться. Все, давай. Народ чого розбіглися? Ну, Ну все, зика. хорош. Я до тому господару треба було. Куди Андрій? Він, наверное, не, вот. Ну что? Він нікуди не сошел. Якої жені? А чечі? І я гляжу на зорі, і я гляжу на хмари, останнє серце подними мене понад землею, подними мене, світлий обшар, подними мене над метушнею, подними мене повітряний шар. Тальку люблю я змалку, тут тихо тяє соловейка, І плача у полі жалейка. У вас же есть это слово, да, которое? Любив містечка і колос, і чулі поетов тут голос, лясы, дубровы, палетки, і нават маленькие ветки. Тальку люблю я змалку, тут тихо тає соловейка, і плаче у полі жалейка. Цимбала у чаровные руки, что брал Жинович у руки, лилися над тихой ракою и зычили людям спокою. Тальку люблю я змалку, тут тихо пяє соловейка, и плаче у полі жалейка. Сынов ты своих отдавала, у працы ты жартовала, и вольною птушкой по свете твои разлетелися дети. Тальку люблю я змалку, тут тихо пяє соловейка, и плаче у полі жалейка. Тільки нам за жартушкою вслед не гоняться, усё ровно приблудим
назад у село, где в далеким юнацтве, у щасливім юнацтве на цара журавля майстровали село, где в далеким юнацтве, у счастливім юнацтве на цара журавля майстровали село. Тихо солнца за стрехи старые садится, починают рабины у барах ружаветь, у сябров по садах сыто звонят синицы, и кричит недосяжно в небе мой журавель. У сябров по садах сыто звонят синицы, и кричит недосяжно в небе мой журавель. Мы идем по стяжинках, на якія не вернемся. Мы идем по дитячих здичелых лясах. Павутинка у версе, павутинка у версе, павутинка у твоих и в моих волосах. Павутинка у версе, павутинка у версе, павутинка